Як жа цяжка застацца без улюбёнага занятку. Так, па сваёй асноўнай працы я вымушаны быў пакінуць прадзедаву сядзібу на пэўны час. Але праца не спынялася. Пакуль я адсутнічаў, хлопцы працягвалі прыбіраць двор, выразаць карчы ды зараслі. Паколькі надвор'е было ніяк не летнім, а на вуліцы стаяў моцны вецер, абыходзіліся без вогнішча. Галіны ды гнілечу скідвалі ў кучы, каб тыя на сонцы высахлі і можна было іх спаліць. Пакінулі толькі некалькі прыгожых дрэў. Магчыма, тут зробім пляцоўку для грыля ці яшчэ што, пабачым у будучыні. І зноў знаходзім шмат пляшак ды неарганічнага смецця. Шкло складваем асобна каля маладой хвоі, каб выпадкова іх не разбіць. Здаецца, запас гэтай сыравіны тут бясконцы. Нават цікава, колькі можна будзе зарабіць на шклатары. Вырашылі паспрабаваць зрэзаць пні, хоць па большай частцы, каб не чапляцца за іх нагамі. Працу гэтую рабіць патрэбна вельмі асцярожна, бо калі зачапіць глебу, можна пашкодзіць цэп бензапілы. Таму гэтым займаецца чалавек, які лепш за ўсё валодае вышэйзгаданым інструментам. Галоўнае – своечасова аглядаць і надаваць тэхнічную дапамогу інструменту, каб не сапсаваць яго. Сачыць за ўзроўнем маторнага масла, звычайна ж адпрацованага, а таксама за нацяжэннем цэпу. Нарэшце і гэтая праца зроблена, і цяпер можна не баяцца таго, што тут завядуцца гужы. Ды і двор стаў выглядаць значна лепей і прыгажэй. Урэшце рэшт, праз некалькі дзён можна прыбраць двор. Разводзім вогнішча далей ад будынкаў, але не падпальваем усё адразу, бо гэта будзе вельмі небяспечна. Таму цягаем галіны з вялікай купіны ў агонь і паступова спальваем галлё. Вырашылі, што тоўстыя галіны не будзем паліць проста так, а парэжам на дровы. Смецця атрымалася вельмі шмат, таму дзелім гэтую працу на некалькі падыходаў. Пры магчымасці выкопваем і высякаем карані. Спадзяемся, больш двор настолькі не зарасце, але праблемай з'яўляецца суседскі двор, што ўвесь зарос раслінамі, якія будуць паступова прарастаць і на нашу зямлю. Падумаем, як вырашыць гэтую праблему. Вечарэе, таму проста сядзім, адпачываем, назіраем за вогнішчам і на адпачынак. На наступны дзень нас чакае працяг. Раніцай я прыйшоў на сялібу сам. З сабой я ўзяў некалькі картонных скрынь, у якія збіраю пляшкі, каб звольніць двор. Можа, патрэбна іх пералічыць? Проста з цікаўнасці. І зноў распальваю вогнішча, нават без запалак. Проста кідаю на месца, дзе ўчора гарэла смецце, некалькі сухіх галін, і праз 5 хвілін яны пакрываюцца чырвонымі хвастамі полымя. Для вас гэта будуць некалькі секундаў, але паглядзіце, як ненажэрны агонь паглынае усё, што трапляе ў яго бесцялесныя лапы. Зграбаю сухую траву і таксама ўкідваю бруднае сена ў агонь. Пакуль я працаваў, да мяне завітаў нечаканы госць. Добра, што ў мяне было штосьці, чым можна пачаставаць майго новага сябра. Але праз 2 хвіліны размоў мы зноў разышліся кожны на сваю працу.
Вырашыў распаліць вогнішча ў іншым месцы, дзе цяпер ёсць вольная пляцоўка, каб галіны насіць было бліжэй. Маленькія кавалкі драўніны таксама зграбаю ў агонь. Працую, пакуль здымае тэлефон, а пасля ўжо без відэафіксацыі. Але вельмі хацелася хутчэй скончыць дадзены працэс. А яшчэ патрэбна звольніць пляцоўку да наступнага дня, бо ўзнікла патрэба ў будаўніцтве. Паколькі цывілізацыя патрыху вяртаецца на гэтую зямлю, за ёй прыйдуць і яе негатыўныя праявы. Так, двор мае патрэбу ў прыбіральні. Тут мы не сталі прыдумляць штосьці новае, а вырашылі карыстацца даўно створанай тэхналогіяй. Але для пачатку падрыхтуемся. Любому будынку так ці іначай, але патрэбныя дзверы. Асабліва ў такім далікатным месцы. Асабістая прастора, як ніяк. У хляве стаяць старыя дзверы з хаты. Яны добра захаваліся, але ўсё ж шкло я вырашыў замяніць на латкі, каб не адчуваць сябе няўтульна. Таму вымаю драўляныя фіксатары і дастаю шкло. Яно таксама на штосьці спатрэбіцца ў будучыні. Цяпер патрэбна прыдумаць яму замену. Я знайшоў некалькі дошак старога ламінату. Выглядаюць яны прыгожа і аўтэнтычна драўніне. Замяраю патрэбныя памеры з дапамогай шыбы і выразаю іх лобзікам. Устаўляю латкі на месцы і фіксую іх таксама, як было ў арыгінале. Грузім патрэбныя матэрыялы на прычэп матаблоку, а менавіта ліст шыфера, дзверы, а таксама дзясятак 20-міліметровых дошак. Рушым да прадзедавай хаты. У якасці асновы мы выбралі брусы з старых аконных рам. Яны тоўстыя, надзейныя, ды яшчэ і апрацаваныя, што забяспечыць ім даўгавечнасць. Пачынаем усё з самай цяжкай у фізічным плане працы. Капаем яміну. Тут патрэбны час. Пасля таго збіраем асноўную раму. Ужо да яе будуць фіксавацца і вертыкальныя стойкі, ды і падлога. Пакуль яма не глыбокая, прымяраем яе знаходжанне на будучыню і збіраем у адзіную канструкцыю з дапамогай цвікоў. Лішняе абразаем бензапілою. Цяпер можна паглыбіць яму да патрэбных памераў і пераходзім далей. Закрываем падлогу і правяраем яе надзейнасць. Выстаўляем заднія вертыкальныя стойкі. Пярэднія ж адразу выстаўляем з разлікам на дзверы. Звязваем стойкі ў адзіную канструкцыю. Дзеля дадатковай жорсткасці адразу прыбіваем кроквы. Абшываем бакавыя сценкі дошкамі праз адну. Гэта таксама ўмацуе канструкцыю. А прыбітыя дошкі будуць у якасці лад для наступнага раду. Лішнюю вышыню абразаем бензапілой. Пераходзім да самай цяжкай тэхнічнай працы. Патрэбна ўсталяваць дзверы. Прыкручваем самую роўную дошку, што ў нас ёсць, і да яе фіксуем завесы, пасля чаго вешаем дзверы. Правяраем, ці добра зачыняюцца і адчыняюцца, ці няма шчылін або цяжкасці ў адкрыцці. Тут выкарыстоўваем шрубавёрт і самарэзы, каб у выпадку чаго можна было лёгка вярнуцца на адзін этап і выправіць памылку. Але, на ўласнае здзіўленне, усё атрымалася з першага разу. Калісьці ў хаце была знойдзена пабітая ліштва. Вырашылі частку яе зафіксаваць над дзвярыма. Шкада было выкідваць нават такую рэч, таму мы дадалі трыху незвычайны выгляд вясковай прыбіральні.
Самае цяжкае зроблена, цяпер толькі механічная праца. Абшываем абодва бакі дошкамі. Цяпер выкладаем на дах загадзя падрыхтаваны ліст старога шыферу. З кавалак дошкі зрабіў яшчэ і невялікую паліцу для розных сродкаў асабістай гігіены ды чаго іншага. Праразаем у падлозе дзірку так, каб яна не знаходзілася толькі на адной дошцы. Цяпер закрываем і задні бок. Тут ужо ў працу ідуць розныя абрэзкі, каб зэканоміць матэрыял на іншую працу. На дзверы з унутранага боку вешаю зашчапку. Звонку ж закрывацца будзе яшчэ прасцей. З дошкі выточваю драўляную корбу і фіксую яе на цвік. Магчыма, калісьці зраблю штосьці больш прывабнае і цікавае, але пакуль што хопіць і так. Праца скончана. Засталося толькі прыбраць пляцоўку, сыравіну на склад, абрэзкі на дровы. Нарэшце скончым падмятаць хату. Апошнія кавалкі сухой гліны зграбаюцца ў купіны і выносяцца на вуліцу. Чым больш прыбярэцца зараз, тым прасцей будзе ў наступны раз. Прыбіраем кожны куток, асабліва за барнай стойкай, а таксама на печы. Тут ляжаць кавалкі цэглы з коміна. Пасля таго, як прыбрана асноўнае памяшканне, пераходзім у калідор і таксама наводзім чысціню. Зграбаем друзы пыл. Калі б тут не было дастатковай вентыляцыі, мне здаецца, сітуацыя была б выбуханебяспечнай. На наступны раз плануем прывезці бочку вады і навесці ідэальны лад. Вось такі атрымаўся дадзены відос. Падтрымайце яго падабайкай, каментам ці рэпостам і будзем чакаць працяг. Дзякую вам за прагляд і падтрымку і убачымся!